Пам-пам-пам. Відзік. Apple Vision Pro гэта гарнітура змяшанай рэальнасці, якую упершыню Apple прадставіла мінулым летам. Мы пра гэта ў свой час гаварылі. І якая выйшла, здаецца, толькі на пачатку гэтага года, дзесьці ў лютым, канцы лютага, пачатку сакавіка. І яна была на хайпе, пра яе усе пісалі. Але, як апынулася, прывыкаць да яе не трэба, таму што зараз надышоў час сапраўднага пахавання гэтай гарнітуры. Знаны яблычны аналітык Мін Чі Куа на тыдні заявіў, што Apple скарачае пастаўкі Vision Pro на 2024 год і пераглядае планы на наступную мадэль. Калі ты памятаеш, некалькі месяцаў таму гэты рэліз адбыўся, было шмат хайпу, у твітары пра гэта шмат пісалі, і я асабіста бачыў, таму што я падпісаны на шмат такіх заходніх гэтых iOS-распрацоўшчыкаў, яны гэтую рэч хайпавалі, яны да яе рэлізу рыхтаваліся, яны збіраліся выпускаць нейкія праграмы, у ліку першых набылі гэтую гарнітуру, якая каштуе $3500. Мы бачылі вось такія відосы, калі проста на вуліцы людзі хадзілі ў гэтай гарнітуры і тыпу кіберпанк ён сапраўды настаў, але апынулася так, што кіберпанк вельмі хутка памёр. Калі на старце пра гэта шмат гаварылі, было шмат прышпілаў, звязаных з гэтым шлемам, то цягам апошняга часу, мабыць, апошняга месяцу, ён увогуле мне на вочы ніяк не трапляўся. Трэба зазначыць, што я, як казаў, ужо падпісаны на шмат якіх гэтых iOS-распрацоўшчыкаў, шмат хто з іх у першую чаргу першымі набылі гэтыя дэвайсы, і калі яны крыху пахайпавалі, нейкае сваё меркаванне саставілі, і я рэгулярна бачыў іхныя расповеды пра гэтую гарнітуру, пра тое, што яны для яе робяць. Па выніку я ўжо даўным-даўно нічога ад іх пра гэтую гарнітуру не чую, і ёсць верагоднасць, што шмат хто з іх пабавіўся з ёю прыкладна 2 тыдні, здаецца, за столькі ты можаш паспрабаваць гэты дэвайс, а потым яго проста вярнулі, таму што ёсць палітыка вяртання. Ты, калі табе нешта там не спадабалася, ён не падышоў, ты можаш яго даволі хутка вярнуць вытворцы, і табе за гэта прыкладна нічога не будзе. Аналітык Мін Чі Куа піша, што Apple скраціла заказы на Vision Pro яшчэ да таго, як ён быў запушчаны за межамі ЗША. То бок, гарнітура стартавала выключна ў ЗША, увесь хайп быў там. Гэта адзіны рынак, дзе яны спачатку стартавалі, і больш нідзе не з'явілася у афіцыйным продажы гэтай гарнітуры. Крыніцы аналітыка сцвярджаюць, што цяпер Apple разлічвае прадаць толькі каля 400 000-450 000 адзінак у гэтым годзе, у параўнанні з тым, што па словах Куа, што па словах яго вось гэтых крыніц, рынак лічыў, што Apple зможа прадаць ад 700 000 да 800 000 тых дэвайсаў. То бок скарацілі прагноз у 2 разы. Попыт на Vision Pro за $3500 упаў значна ніжэй, чым нават чакала сама кампанія. То бок ён у 2 разы меншы, чым прыкладна чакалі ўсялякія аналітыкі і рынкавыя эксперты. І гэта такі даволі балючы удар, пэўна, па Apple, па яе топавых менеджерах, таму што, дарэчы, з кампаніі звольнілі старшага дырэктара па маркетынгу Vision Pro Фрэнка Казанову. Ён у кампаніі працаваў 36 гадоў на розных пасадах. З 2019 года ён быў звязаны з VR-праектамі Apple і прыклаў руку, зразумела ж, да стварэння Vision Pro. І вось гэтыя навіны ад гэтага аналітыка Мін Чі Куа пра тое, што скарачаюць вытворчасць, і вось гэта звальненне ясна дэманструюць, што у Apple пануе расчараванне наконт гэтага дэвайса. Яны стварылі сапраўды крутую рэч. Праблема толькі ў тым, што па-сапраўднаму крутая рэч, яна
бескарысная і не дастасавальная ў паўсядзённым жыцці. Тым больш за 3500 баксаў гэта без уліку падаткаў, таму што з падаткамі ў розных штатах ЗША там выходзіла яшчэ прыкладна накінуць можна 20%, і ў цябе атрымоўваўся такі дэвайс за 4-5 тысяч баксаў, якія табе трэба было аддаць. Сутыкнуўшыся з такім вось нечаканым падзеннем, Apple цяпер карэктуе сваю дарожную карту для гарнітуры і, магчыма, пераносіць у будучыню, прытым даволі далёкую будучыню, больш танную версію Vision Pro. Кудысьці пасля 2025 года некаторыя аналітыкі кажуць, што увогуле гэта можа быць 2027 год, калі ўвогуле гэта танная гарнітура увогуле з'явіцца наогул, ці можа нават абыдуцца без яе. То бок тыя, хто інвеставаў у гэта свой час, хто інвеставаў у гэта свае грошы, хто спадзяваўся на тое, што вось выйшла дарагая Vision Pro мадэль, з яе пачалі, гэта 3500 баксаў, праз годзік выйдзе другая версія, ці выйдзе версія больш даступная, штосьці падобнае на Vision Pro гэтага самага Марка Цукерберга. Ой, не Vision Pro, MetaQuest Марка Цукерберга, які там каштуе, здаецца, 500 баксаў ці колькі. І калі б Apple там просто, ведаеш, сваёй магіі да прыкладна такога ж дэвайса дадала б, і гэта магія яшчэ б там прыкладна каштавала, можа, якіх 200 баксаў, калі б гэта можна было купіць за 700 баксаў, ці хаця б па цане айфона, то гэта, пэўна, было б больш цікавае людзям, чым па выніку сталася у выніку з Vision Pro, які каштуе, ну, у разоў у 7 даражэй, чым найлепшы канкурэнт, вось MetaQuest 3, які зараз ёсць на рынку. Вось, таму, у прынцыпе, калі гаворка ідзе пра такія тэрміны, тыпу 2025, зараз у нас 2024, ці нават увогуле пра 2027 год, то гэта па сутнасці ну такая вельмі вялікая параза і непрыемнасць для Apple. Гэта больш тыпу трэба не нешта сказаць замест того, што мы абасраліся, давай там 25 27, ну тады прыходзьце да нас, будзем разбірацца па факту. Так. Ну тут яшчэ такі нюансік ёсць непрыемны, што пад кіраўніцтвам Тіма Кука некалькі праектаў існавала у Apple, якія тыпу павінны былі стаць новым рынкам, тым, што ў свой час стаў iPhone для кампаніі, каб вось знайсці нейкія новыя там цікавыя рынкі, дзе яшчэ можна зарабіць нейкія грошы. Гэта былі у сваю чаргу аўтамабіль, які больш за 10 гадоў таксама пад рознымі соусамі спрабавалі стварыць унутры Apple. Па выніку ад гэтага адмовіліся, ніякага электрамабіля ад Apple не будзе, гэтую праграму закрылі пасля таго, калі ўбухалі ў яе проста нейкія шалёныя грошы. І вось цяпер Vision Pro, дэвайс, які ўсё ж такі дабраўся да карыстальнікаў, але ён таксама не апраўдвае ўсіх надзеяў, якія на яго былі ускладзеныя. Ну, вось такая. Мне падаецца, пакуль мы не вынайдзем нешта менш грувасткае, гэта канцэпцыя ў прынцыпе будзе правальнай. Ну, пакуль яно не будзе выглядаць як нешта прымальнае для сярэдняга чалавека, які, ну, у першую чаргу падумае, што гэта за хрэнэлдэнды на маёй галаве, пакуль яны не вынайдуць тое, што можа набыць сабе чалавек, яму будзе не сорамна гэта на сябе апрануць і ці скарыстацца гэтым па-за сваёй хатай, я думаю, што гэта тэхналогія, ў прынцыпе, не будзе такой распаўсюджанай. Які бы там 3D, нават такой уже нельга ўжываць, тут нешта сур'ёзней. Наколькі бы там усё не было супер-пупер віртуальна рэалістычна ўнутры, пакуль яно знешне вось так выглядае, ім тыпу мала хто будзе карыстацца насамрэч. Ну так, мы гэта абмяркоўвалі яшчэ, калі это ўсё прадстаўлялі, і я тады казаў, што нават менш жалезнае, менш алюмініевае, менш вось гэта сцяклянна
Ну усе гэтыя вось матэрыялы прэміяльныя яны даюць такі вялікі цяжар на твой твар і гэта ўвогуле нязручна насіць прытым што я только квесты ад Цукерберга спрабаваў і вось гэта яшчэ больш складаны дэвайс, якому вельмі цяжка сапраўды знайсці прымянення ў нейкім тваім паўсядзённым жыцці і тыя людзі усе якія не купілі яго яны прынцыпе гэта і даказалі але ж праблема разумееш яны самі знаходзяцца ў сваёй жа пасцы якую ж самі для сябе зрабілі што яны же робяць выключна прэміяльныя рэчы прэміяльны контент і ну контент это толькі датычыцца відзіка конечно прэміяльны контент некія прэміяльныя рэчы і яны мне падаецца не маглі нават дазволіць сабе просто зрабіць пластикавую шляпу за $700 ну, яны просто не маглі сабе зрабіць па іх логіцы таго як збудавана ўся іх кантора і збудавана ўсё увесь маркетинг вакол іх яны просто яны можа быць і разумелі что вось таму дырэктара по маркетингу далі пад сраку ногой прынамсі пэўна што яны столькі ўбухалі так яны я думаю что яны ўсе цудоўна разумелі але недзе у нейкі момант пэўна спрацавала думка ў іх галэ ну мы же Apple мы можем прадаць што заўгодна і за якія заўгодна грошы а по факце аказалось вы конечно прадаць можете але не забывайте что вам гэта вярнуць потым